Улады плануюць змены ў працоўны кодэкс. Новаўвядзенні датычаць кантрактаў і самарэгуляванага працоўнага часу. Вынікі ўступнай кампаніі, на якія спецыяльнасці самы вялікі конкурс. І меней за сотні да сустрэчы Трампа і Пуціна на Алясцы. Першыя прадстаўнікі дэлегацыі краіны-агрэсара ўжо прыбылі ў ЗША. Пра гэта і не толькі ў сённяшнім выданні аб'ектыву. З вами Александр Баразенко. Вітаю. Заклікаю да актыўнасці пад нашым выданнем у Ютубе. Пакідайце каментары і стаўце падабайкі. Але не забывайцеся на бяспеку. Ну а мы пачынаем. Новыя кантракты замест пралангацыі старых, ды новая форма ўзаемаадносінаў між працадаўцам і супрацоўнікам. Прапановы па зменах у працоўны кодэкс цяпер абмяркоўваюць у Беларусі. Чым прадыктаваныя гэткія новаўвядзенні і якія з іх выклікаюць пытанні як у прарэжымных, гэтак і ў незалежных прафсаюзаў, разбіраўся Андрэй Сульжыц. Замест працягу старога кантракту па ягоным заканчэнні заключаць новую дамову. Гэта адна са зменаў, прапанаваных у працоўны кодэкс Беларусі. Захада выклікае занепакоенасць нават у Дзяржаўнай федэрацыі прафсаюзаў. Там заклікаюць улады прадугледзець гарантыі працаўніку, што ягоныя ўмовы працы не пагоршацца. Не бачыць пазітыву ў змене прадстаўнік незалежнага прафсаюзнага руху Дзяніс Садоўскі. Гэта прывядзе да большай нестабільнасці, безумоўна, што для працоўных людзей, бо ён не будзе ведаць, ці ён застанецца тут працаваць альбо не. Так, гэта можа таксама быць дадатковым ціскам пры палітычных нейкіх сітуацыях. Таксама ўлады плануюць увесці новую форму працоўнага часу, самарэгуляваную. Цяпер наймальнік здолее прапаноўваць столькі працы, колькі вымагаюць існыя вытворчыя патрэбы. Гэта азначае, што ў наймальніка не будзе абавязку загрузіць работніка на поўніцу. Падобна на тое, што рыхтуюцца да таго, што прадпрыемства не будзе гатовае загрузіць чалавека на ўсе 40 гадзінаў у тыдзень. І гэта значыць, што шукаецца такая прававая канструкцыя, з дапамогай якой гэтая праблема, замест таго, каб быць праблемай у прадпрыемства, ці хаця б як мінімум быць супольнай праблемаю, цалкам перакладаецца на працаўніка. І гэта не вельмі справядліва. У незалежным прафсаюзным руху мяркуюць, што такая форма стасункаў, як праца ў рэжыме самарэгулявання, скіраваная найперш на тое, каб працадаўца выплочваў няпоўны заробак, то бок не плаціў за так званыя прастоі. І калі проста чалавек па меркаванню працадаўцы працаваў не ўвесь свой працоўны час, то, адпаведна, ён проста не будзе атрымліваць поўную заробітную плату, і, адпаведна, гэта прывядзе да сніжэння ўзроўня жыцця людзей. Пры гэтым у Федэрацыі прафсаюзаў вітаюць шэраг змяненняў. Сярод іх пашырэнне спісу работнікаў, якія змогуць атрымаць выходную дапамогу пры звальненні. Гарантаваны 14-дзённы сацыяльны адпачынак для бацькі пры нараджэнні дзіцяці, аплата за настаўніцтва ды адмена абмежаванняў у памеры пенсіяў у працоўных пенсіянераў. Андрэй Сульжыц, Белсат. Амаль 5 месяцаў нічога не вядома пра лёс былой спікеркі Каардынацыйнай рады Анжэлікі Мельнікавай. Сузаснавальнік фондаў «Байхэлп» і «Байсол» Алексей Лявончык распавёў Белсату аб прамежкавых выніках пошукаў палітыка. Разам з журналістамі-расследавальнікамі ягоная каманда збірае і аналізуе матэрыялы ад патэнцыйных сведкаў, што могуць праліць святло на знікненне кабеты. За даставерную інфармацыю аб месцазнаходжанні ці лёсе Мельнікавай Лявончык абяцае ўзнагароду ў 10 000 евро. Нам присылаюць матэрыялы. Это ўжо плюс тым, што людзі цікавяцца гэтай тэмай. Іншае пытанне, што, канешне, в этом бізнесе заўсёды ёсць дастаткова шмат тых, хто будзе прысылаць проста для того, каб, як кажуць, зрубіць бабла. Вот. Самыя адкровенныя фейкі мы адсеиваем, астатнія, якія больш-менш выглядаюць падобна на аўтэнтычна, ідуць на тэхнічны аналіз, на аналіз асяроддзя, атачэння і гэтак далей. У нас ёсць некалькі цікавых матэрыялаў, якія нам прыслалі цягам апошняга месяца. Я думаю, што праз нейкі час, можа быць, у нас будуць нават навіны. Але пакуль у нас ідзе аналіз гэтых матэрыялаў. На жаль, не магу вам на дадзены момант сказаць больш, таму што пакуль мы не ўпэўнены, аўтэнтычныя ці не, то я не маю права казаць аб тым, што ёсць яна, ці не ёсць, знойдзена, ці не знойдзена, жывая, ці не жывая.
Транспартавы калапс на беларуска-польскай мяжы. Антырэкорд за ўсю гісторыю пераходу. У пункце Берасце-Тэрэспаль утварылася гіганцкая чарга. На 18-ю гадзіну уезду ў Польшу тут чакалі больш за 3200 легкавікоў і 50 аўтобусаў. Беларускія памежнікі традыцыйна вінавацяць польскіх калег. Маўляў, за сотні яны прапусцілі толькі траціну машынаў ад звычайнага аб'ёму, што і справакавала затор. Ситуация застаецца напружанай і на іншых кірунках. На памежным пераходзе Каменны Лог уезду ў Літву чакаюць 150 легкавых аўтамабіляў. Амаль столькі ж стаіць у чарзе перад пунктам пропуску ў Беняконі. Напярэдадні стала вядома, што Латвія рыхтуецца абмежаваць міжнародныя аўтобусныя перавозы ў Беларусь і Расею. А 12 жніўня два буйныя перавознікі – беларускі Менск-Транс і літоўскі Еўралайнс абвясцілі пра скарачэнне колькасці рэйсаў у абодва бакі у звязку з захадамі літоўскай адміністрацыі транспартавай бяспекі. Каб крыху скампенсаваць страты, перавознік Еўралайнс пусціў па маршруце Менск-Вільня двухпавярховыя аўтобусы. У Беларусі амаль завяршыўся асноўны этап сёлетняй уступнай кампаніі. Чыноўнікі Мінадукацыі хваляцца рэкорднымі лічбамі. Усе планы выкананыя, недабору, маўляў, няма. Аднак ёсць шэраг даволі значных нюансаў, якія ставяць пад пытанне і якасць адукацыі, і эфектыўнасць штучных спробаў перакрыць дэфіцыт кадраў у пэўных галінах. Уладзіслаў Корсцак. У Беларусі больш 45 тысяч новых першакурснікаў. Сёлетняя уступная кампанія, аднак, сталася адною з самых напружаных за апошнія гады. Галоўны чыннік – рост прахадных балаў амаль па ўсіх кірунках навучання. Гэтак, напрыклад, на сусветную эканоміку, міжнароднае права у БДУ трапіць можна было толькі маючы амаль максімальныя 398 балаў. Некаторыя са спецыяльнасцяў адзначыліся і даволі высокаю канкурэнцыяй. Гэтак рэкорднаю сталася спецыяльнасць графічны і мультымедыйны дызайн у БДУ, амаль 15 чалавек на адно месца. У Віцебскім дзяржаўным універсітэце на міжнароднае права прэтэндавалі 11 з паловаю абітурыентаў. Далей размеркаваліся мастацкая адукацыя ў Беларускім дзяржаўным педагагічным універсітэце і педыятрыя ў Віцебскім медычным універсітэце. На бюджэтную форму навучання паступілі сёлета больш за 30 тысяч абітурыентаў. Важным нюансам тут, аднак, сталася шырокае выкарыстанне мэтавых месцаў. Іх занялі амаль 9 тысячаў чалавек. Гэтыя студэнты будуць вучыцца за кошт сродкаў прадпрыемстваў, на якіх пазней будуць абавязаныя адпрацаваць размеркаванне. Целевые направления – это так называемая, если можно выразиться таким словом, обязаловка. Их спускают на школу, и хочешь не хочешь, ты должен дать колхозу целевиков. Редкий целевик мотивирован. Да, и действительно есть такие дети, есть, которые берут, которые понимают, что ему проще поступить по целевому, но это скорее единичные случаи. Гэтак рэжым спрабуе змагацца з нястачаю кадраў у пэўных галінах. Па некаторых спецыяльнасцях да 80% залічаных на бюджэт складаюць менавіта мэтавікі. Найбольш у медыцыне, інжынернай справе, сельскай гаспадарцы. Аднак і гэта не зрабілася панацэяй. Аграрныя спецыяльнасці, сельскагаспадарчыя, вось, і там поўны правал. Бок там мэтавы набор, ён не даў абсалютна нічога. З 36 вышэйшых навучальных устаноў, вось, якія прымалі на мэтавую форму навучання, толькі 12 выканалі план. Адметна, што на платную форму навучання сёлета паступілі рэкордныя 15 тысяч абітурыентаў. У БДУ, напрыклад, гэта амаль 70% ад усіх залічаных асобаў. С большей охотой идут на платные места, на платное обучение. Почему? Это понятно, потому что не хотят так называемого рабства потом, отработки. Теперь срок отработки увеличился до 5 лет. А вось дзе няма нястачы, дык гэта ў рыхтаванні будучых сілавікоў. У Акадэміі МУС і Магілёўскім інстытуце МУС попыт абітурыентаў перавышаў колькасць наяўных месцаў у гэтых установах. Ниже голову. Так. Игорек, пониже. Ноги свистят.
Ты будешь альбо палач, альбо жертва, ахвяра, да? Вось. І калі такі выбор стаіць, а ён менавіта такі перад грамадствам дагэтуль стаіць, таму што машына тэрора не спыняецца, то, канешне, людзі мяркуюць прагматычна, не лічаць, што лепей тады мы будзем ужо палачамі, чымся ахвярамі. Агулам нават на спецыяльнасцях з самым высокім сёлета прахадным балам ёсць праблемы з рэалізацыяй якаснага навучання. Паводле старшыні адукацыйнай камісіі пры каардынацыйнай радзе Паўла Церашковіча, каток рэпрэсіяў у БДУ найбольш прайшоўся менавіта па спецыялістах у міжнародным праве. Бальшыню з іх звольнілі з палітычных матываў пасля 2020 года. Уладзіслаў Корсак, Белсат. Упершыню за 4 гады кіраўнікі Расіі і ЗША правядуць асабістую сустрэчу. Пляцоўкаю для перамоваў, якія могуць наблізіць перамір'е ва ўкраіне, станецца вайсковая база на Алясцы. Лідары краінаў Еўропы і прэзідэнт Украіны заклікаюць не весці дыялогу за іхнаю спінаю, а Дональд Трамп пагражае Маскве, цытата, вельмі сур'ёзнымі наступствамі у выпадку правалу перамоваў. Руслан Ігнатовіч працягне. Да гістарычнай сустрэчы Дональда Трампа і Владзіміра Пуціна застаюцца гадзіны. Сёння над паўночным ледавітым акіянам баразніў неба. Самы адсочваны рэйс у свеце. Паводле сервісу Flight Radar 24 борт Расія прызямліўся ў Энкарыджы, найбуйнейшым горадзе штату Аляска. Расійскае агенцтва ТАСС паведаміла, у ЗША прыбыла перадавая група, якая рыхтуе глебу для саміту. Чаму менавіта Аляска? Месца сустрэчы абіралі доўга. Еўрапейскія гарады адхіліў Крэмль праз ордар міжнароднага крымінальнага суда на арышт Пуціна. Разглядалі таксама Вугоршчыну і Аб'яднаныя Арабскія Эміраты. Бакі пастанавілі, што адзіную пляцоўку, здольную забяспечыць патрабаванні расійскага боку што да бяспекі, будзе вайсковая база Элмендорф-Рычардсан на Алясцы. Асабістая сустрэча пачнецца заўтра, 15 жніўня, аб 11 године паводле мясцовага часу. Эта беседа пройдет в формате тет-а-тет, естественно, с участием переводчиков. Затем состоятся переговоры в составе делегаций, и эти переговоры продолжатся за рабочим завтраком. Таксама Ушакоў паведаміў пра ўзгодненыя тэмы перамоваў. Перадусім, гэта вайна ва ўкраіне, супраца ЗША і Расія ў эканамічнай сферы ды пытанні глобальнай бяспекі. Дапамагаць Пуціну будуць Ушакоў, міністр замежных справаў гэтай краіны Сергей Лаўроў, міністр абароны Андрей Белавусаў, міністр фінансаў Дзяніс Сілуанаў, а таксама кіраўнік фонду беспасярэдніх інвестыцыяў Кірыл Дмітрыеў. Напярэдадні ў Берліне прайшоў онлайн-саміт з удзелам прэзідэнта Украіны Уладзіміра Зяленскага, лідараў Еўразвязу і кіраўніцтва НАТО. Еўропа перасцерагала Трампа ад дамоўленасцяў за спінаю Кіева. Пазіцыя адзіная. Тэрытарыяльныя пытанні можна абмяркоўваць толькі з удзелам Украіны. Трамп у адказ запэўніў, пытанне абмену тэрыторыяў з Пуціным ён уздымаць не будзе. Паводле тэлеканалу NBC News размова сканцэнтруецца на спыненні агню і гарантыях бяспекі для Украіны. Пазіцыя Еўропы ў гэтым пытанні надзвычай ясная. Неабходныя моцныя і надзейныя гарантыі бяспекі, якія дазволяць Украіне эфектыўна абараняць свой суверэнітэт і тэрытарыяльную цэласнасць. Калі можна выкарыстаць словы прэзідэнткі Урзулі фон дэр Ляен для тлумачэння гэтай канцэпцыі, яна неаднаразова згадвала так званую стратэгію сталёвага дзікабраза. Гэта значыць зрабіць так, каб Украіна стала цалкам непрыдатнаю для праглынання вонкавым агрэсарам. Сустрэча ў Энкарыджы пройдзе на фоне наймацнейшага абвастрэння на фронте. Расійскія войскі нечакана прарваліся на поўнач ад Пакроўску, зайшоўшы на 10 кіламетраў углыб украінскіх пазіцыяў. Аналітыкі не выключаюць, гэта манеўр, каб узмацніць перамоўныя пазіцыі Пуціна. Разам з тым Дональд Трамп папярэдзіў, калі Пуцін не спыніць вайны пасля сустрэчы, Расію чакаюць, цытата, вельмі сур'ёзныя наступствы. Якімі яны будуць, у Вашынгтоне пакуль не кажуць. Руслан Ігнатовіч, Белсат.
Тым часам Расія і Украіна здзейснілі сёння праз тэрыторыю Беларусі чарговы этап абмену палоннымі. Бакі перадалі адзін аднаму па 84 асобы. Ва Ўкраіну вярнуліся 33 вайскоўцы і 51 цывільная асоба. Некаторыя з іх былі захопленыя акупацыйнымі ўладамі так званых ДНР і ЛНР яшчэ да пачатку паўнамаштабнага ўварвання. Адзін з вызваленых украінцаў правёў у расійскім палоне больш за 4000 дзён. І ў працяг тэмы. Кожны месяц з Расіі ва Ўкраіну вяртаюцца целы загінулых вайскоўцаў і ваеннапалонных. Усіх іх трэба ідэнтыфікаваць і перадаць родным. Аднак разам з целамі украінскіх байцоў перадаюць і парэшткі расійскіх салдатаў. Такія выпадкі не адзінкавыя. Як ва Ўкраіне ідэнтыфікуюць загінулых воінаў? Падрабязнасці ў матэрыяле маіх калегаў. У межах стамбульскіх дамоўленасцяў Украіна нядаўна завяршыла чарговую буйную рэпатрыяцыю целаў загінулых воінаў. На мяжы з Расіяй прадстаўнікі генеральнага штабу і галоўнага ўправлення выведкі Міністэрства абароны Украіны забралі дадому целы больш як 6000 чалавек. Дасюль мы атрымалі каля 16 000 целаў нашых абаронцаў. Гэта ў межах рэпатрыяцыйных захадаў, то бок тое, што перадавалася падчас абменаў. Пасля стамбульскіх дамоўленасцяў толькі сёлета мы атрымалі амаль 11 600 целаў. І далей мы кантактуем з установамі судова-медычнай экспертызы па ўсёй краіне, де робім аналіз нагрузкі, якая установа можа прыняць якую колькасць целаў. Каб загінулыя героі нарэшце вярнуліся да родных, патрэбныя каманды, што складаюцца з судова-медычных экспертаў, следчых і крыміналістаў Нацыянальнай паліцыі Украіны, кажа намеснік начальніка аддзелу следчага ўпраўлення. Былі створаны 7 працоўных групаў, 5 з якіх беспасярэдне працуюць у палявых умовах. 2 працуюць у Палтаўскім бюро судова-медычнай экспертызы. Групы працуюць штодня амаль у кожнай вобласці. У Палтаўскую, напрыклад, пасля абмену былі скіраваныя 1000 целаў украінскіх воінаў. Гэта немалая праца, прызнаецца Аляксандр Броўкін, улічваючы, колькі целаў магчыма агледзець за дзень. 2 групы аглядаюць каля 10 чалавек, а ў палявых умовах 5 групаў апрацоўваюць прыкладна 80 чалавек. Агляд толькі першы этап. Калі апазнанне роднымі ўжо немагчымае праз стан цела, даследуюцца зубы, бяруцца адбіткі пальцаў. Звяртаюць увагу і на наяўнасць татуяванняў, траўмаў і фізіялагічных асаблівасцяў. Апісваюцца ўсе рэчы, знойдзеныя пры целах. Аднак у апошніх абменах з Расіяй у большасці выпадкаў Украіна атрымлівае мяшкі з невядомым зместам, без дадатковай інфармацыі. Гэта падаўжае тэрміны апазнання. Працэс апазнання доўжыцца ад тыдня да 3 месяцаў. Часам нават у адным пакеце могуць быць парэшткі 4 ці 5 целаў. І з цягам часу я прыходжу да высновы, што гэта робіцца наўмысна бокам ворага, каб ускладніць працэс апазнання нашых абаронцаў. А часам у мяшках аказваюцца целы з прыкметамі вайскоўцаў расійскай арміі. Мы маем 17 выпадкаў сёлета, дзе выяўленыя целы, што, на маю думку, ваявалі на баку ворага. Вось гэта фота нядаўна знойдзеных целаў. Яны перадаюць такія целы ва ўніформе РФ, пры якіх мы знаходзім дакументы, вайсковыя білеты расійскай арміі, пашпарты, жэтоны. Для апазнання целаў загінулых адным з асноўных метадаў застаецца ДНК-экспертыза. Для гэтага ува ўсіх бяруцца ўзоры костак. Косткавая тканка раскладаецца найпавольней і яшчэ можа змяшчаць жывыя клеткі, прыдатныя для экспертызы. Тут відбуваецца огляд кісток? Тут адбываецца агляд костак, кладзецца металічны шарык, кладзецца костка, закручваецца і здрабняецца. І вось колькі гэтых беленькіх прабірак, столькі, магчыма, розных асобаў, а можа, некаторыя з іх будуць ад аднаго чалавека. Об'яднаюцца, да. З пачатку паўнамаштабнага ўварвання Расіі колькасць лабараторыяў, што могуць праводзіць ДНК-экспертызу ва ўкраіне сіламі МУС, падвоілася. Цяпер іх 20, яшчэ 3 рыхтуюць да запуску. З 2022 года сабраныя 130 000 ДНК-узораў сваякоў для апазнання загінулых украінскіх салдатаў. Насправді це ж не 6 000. Насамрэч, гэта ж не 6 000 целаў, а гэта ўдвая ці ўтрая больш узораў трэба будзе даследаваць. Бо калі мы адкрываем пакет, а там пад адную маркіроўку 5, 7, 10 фрагментаў, то трэба даследаваць усе гэтыя 10 фрагментаў. То дослідити треба 10 фрагментів. Вынікі ДНК-экспертызы скіроўваюцца следчаму і ўносяцца ў дзяржаўны рэестр, у якім шукаюць супадзенне профіляў. Толькі ў выпадку супадзення ДНК-профілю сваяка і загінулага следчы высвятляе асобу і можа вярнуць цела украінскага салдата сям'і. Ірына Юр'ева, Сергей Іваноў, Віктор Ляўчук, Антон Перапяліца, Белсат.
У некалькіх гарадах Сербіі, у тым ліку Белградзе і Новым Садзе, адбыліся масавыя сутыкненні паміж апазіцыйнымі дэманстрантамі, прыхільнікамі прэзідэнта Александра Вучыча і паліцыяй. Паводле ўладаў дзесяткі чалавек атрымалі раненні. Удзельнікі канфліктаў закідвалі аднаго каменямі, петардамі і фейерверкамі. Паліцыя спрабавала разняць бакі. Прэзідэнт Вучыч заявіў, што пацярпелі 64 ягоныя прыхільнікі і паабяцаў жорстка пакараць удзельнікаў боек. Паводле шэфа сербскай паліцыі на поўначы краіны раненні атрымалі 16 паліцыянтаў і 50 дэманстрантаў. Пратэсты апазіцыі доўжацца ўжо 9 месяцаў. Дэманстранты патрабуюць пакараць вінаватых за трагедыю ў Новым Садзе. Летась у лістападзе на чыгуначнай станцыі гэтага гораду падчас рэканструкцыі абрынуўся жалезабетонны навес, у выніку чаго загінулі 16 чалавек. Таксама пратэстоўцы заклікаюць узмацніць барацьбу з карупцыяй і правесці пазачарговыя выбары. Прэм'ер-міністр Сербіі ўжо сышоў у адстаўку, а Александр Вучыч напярэдадні заявіў, што не будзе вылучаць сваёй кандыдатуры на наступных прэзідэнцкіх выбарах. Беларусь трапіла на кулінарны алімп. Творожны сыр вяршковы гандлёвай маркі «Свежа» кампаніі «Савушкін прадукт» атрымаў найвышэйшую ўзнагароду на прэстыжным міжнародным конкурсе «Superior Taste World» у Бельгіі. Гэта 3 зоркі і крыштальная прэмія, якую прысуджаюць прадуктам, што 3 гады запар атрымлівалі максімальныя ацэнкі за смак і якасць. Для беларускіх вытворцаў гэта асаблівае дасягненне. Вяршковы стаўся ўсяго другім прадуктам з Беларусі, які быў адзначаны крыштальнаю прэміяй. Раней яе атрымліваў бялковы ёгурт «Теос», які за 10 гадоў сабраў 7 найвышэйшых узнагародаў. Конкурс Superior Taste World – адна з самых прэстыжных сусветных сертыфікацыяў смаку, якую праводзяць ужо больш за 20 гадоў. Журы спаборніцтва складаюць больш за 250 сусветна вядомых шэф-кухараў і самелье, уладальнікаў зорак Мішлен і тытулаў «Кухар года». Усе прадукты ацэньваюцца ўслепую па некалькіх крытэрыях – смак, водар, тэкстура і агульнае ўраджанне. І гэта ўсе навіны ў сённяшнім аб'ектыве. Больш інфармацыі ў тэлеграм-канале Белсату, QR-код для пераходу на які вы цяпер бачыце на сваіх экранах. Але не пераключайцеся, наперадзе вас чакае агляд публікацыяў нашай старонкі і студыя Белсат, якую мы правядзем разам з Анастасіяй Русецкай. Вітаю спадарства, госця сённяшняй студыі Святлана Шаціліна, кіраўніца місіі дэмакратычнай Беларусі ў Кіеве. У эфіры яна з'явіцца ўжо неўзабаве, а пакуль распавяду, якія артыкулы варта пачытаць на нашай старонцы. Вучэнне «Захад-2025» адкрытыя і не нясуць пагрозы суседнім краінам, запэўнівае Міністэрства абароны Беларусі. Назіральнікі АБСЕ запрошаныя для кантролю, а войскі будуць адпрацоўваць сцэнары гарантавання бяспекі саюзнай дзяржавы. Мой калега Роман Шавель прааналізаваў у размове з экспертамі, ці маюць усё ж падставу хвалявання з нагоды вучэнняў. Беларускія афіцыйныя асобы адзначаюць, што памер вучэнняў зніжаны, а асноўныя манеўры адсунутыя ў глыб краіны. Лукашенко падкрэсліваў, гэта робіцца, каб не выклікаць напружанасці на заходніх межах. Тым не менш, на захадзе сочаць за падзеяй з увагай. Украіна і краіны НАТО рыхтуюцца да магчымых сцэнароў, хоць на гэты момант беспасярэдняй пагрозы з боку Беларусі не фіксуецца. Эксперты мяркуюць, што для ўзнікнення рэальнай ваеннай небяспекі патрэбная значна большая канцэнтрацыя войскаў, чымся тая, што плануецца. Аналітыкі таксама адзначаюць, што імавернасць канфлікту застаецца нізкая. Ні Лукашэнку, ні Расіі нявыгадна адкрываць новы фронт. Беларусь імкнецца выйсці з міжнароднай ізаляцыі, выкліканай рэпрэсіямі і суўдзелам у вайне Расіі супраць Украіны. Аднак на захадзе па-рознаму ставяцца да Менску, калі прадстаўнікі Злучаных Штатаў Амерыкі ўжо неаднойчы наведвалі Беларусь і дамагліся нават вызвалення палітычных вязняў. Еўрапейскія краіны застаюцца больш асцярожнымі. Доктар палітычных навук, дырэктар Інстытуту палітычная сфера Андрэй Казакевіч тлумачыць Белсату розніцу ў падыходах ЗША і еўразвязу ў тым, што Вашынгтон не лічыць Беларусі і агулам усяго нашага рэгіёну, у тым ліку нават Украіны, вельмі важнымі для сябе. На ягоную думку, улады Беларусі гатовыя размаўляць толькі пра тое, што яны могуць атрымаць за вызваленне палітвязняў.
А еўрапейскім краінам хацелася б чагосьці больш. Яны хочуць абмяркоўваць пытанні бяспекі, міграцыйнага крызісу, сітуацыю ва ўкраіне. Для іх толькі гэты трэк недастатковы, бо для іх беларускі ўрад усё-такі крыніца рэальнай пагрозы і рэальных праблемаў. Еўрапейскія краіны патрабуюць не толькі вызвалення палітвязняў, але і доўгатэрміновых гарантыяў бяспекі. Пакуль улады не гатовыя да сур'ёзных саступак, дыялог з Менскам застаецца складаным. Больш меркаванняў экспертаў шукайце ў вялікім матэрыяле на старонцы belsat.eu. Польскія ўлады перасталі прымаць у беларусаў дакументы, выдадзеныя на бланках БССР або Савецкага Саюза. У першую чаргу гэта пасведчанне аб нараджэнні і шлюбе. Цяпер, каб выкарыстоўваць іх у Польшчы, нашым суайчыннікам трэба атрымліваць дублікаты ў ЗАГСах на тэрыторыі Беларусі, ставіць апастыль у МЗС і рабіць натарыяльны пераклад. Як гэта адаб'ецца на беларусах за мяжой і што рабіць? Адказ юрысткі Ганны Мацееўскай на старонцы belsat.eu. Юрыстка лічыць, што рашэнне можа быць звязанае з так званымі міграцыйнымі чысткамі. Для шмат каго гэта будзе сур'ёзнай праблемай. Ехаць пад дакументы дадому асцерагаюцца тыя, каму пагражае пераслед, а для атрымальнікаў міжнароднай абароны паездка ў Беларусь пацягне страту статусу. Можа так стацца, што беларусы з міжнароднай абаронай будуць у лепшым становішчы, бо ім не прыйдзецца наноў тлумачыць, чаму яны не могуць паехаць у Беларусь па дублікаты дакументаў. Тым жа, хто легалізаваны на іншых падставах, можа быць складаней, бо давядзецца ехаць у Беларусь і несці таксама фінансавыя выдаткі. Пакуль не зразумела, як новыя правілы будуць прымяняцца да ўцекачоў, але ў чэргах ужо фіксуюцца адмовы прымаць беларускія зялёныя кніжачкі старога ўзору. Падрабязнасці чытайце ў матэрыяле Ганны Ганчар. Фонд «Байсол» яшчэ не зацвердзіў рэгламенту працы камісіі, якая мусіць праверыць абвінавачанні на адрас кіраўніка арганізацыі Андрэя Стрыжака. Яго часова адхілілі ад кіраўніцтва фондам пасля заяваў жанчын пра рассылку інтымных фота. Фондам цяпер кіруе дырэктарат. На пытанне нашага карэспандэнта, ці аплатны адпачынак далі Стрыжаку, не адказалі. Першапачаткова вынікі правярання абяцалі абвясціць да 1 верасня. Але на 13 жніўня дакумент аб працы камісіі ўсё яшчэ не гатовы. У фондзе тлумачаць, што камісія збярэ і ананімізуе звароты пацярпелых, перадасць іх незалежным экспертам, а сам Стрыжак не будзе браць удзел у яе працы. Юрысты выказваюць сумневы ў юрыдычнай незалежнасці камісіі і легітымнасці рашэнняў дырэктарату, бо паводле статуту фонд фактычна кантралюецца Стрыжаком. Ці прайграла паўстанне 2020 года і як свет мае рыхтавацца да пераменаў у Беларусі? Старэйшы аналітык Цэнтру еўрапейскай палітыкі ў Брюсселі Аменда Пол дала нашаму тэлеканалу эксклюзіўнае інтэрв'ю. Глядзіце ў эфіры студыі Белсат ужо неўзабаве. Запрашаю. І да першай нашай тэмы па выніках канферэнцыі «Новая Беларусь» адбыўся шэраг прызначэнняў. Гэтак кіраўніцаю місію дэмакратычных сілаў Беларусі ў Кіеве сталася Святлана Шаціліна, якая даўно жыве ва ўкраіне. Ейная кароткая біяграфічная даведка вашай увазе. Святлана Шаціліна – нарадзінка Менску. Неўзабаве пасля прыходу да ўлады Александра Лукашэнкі з сям'ёю пераехала на радзіму мужа ва ўкраіну. З 2020-го пачатку паўнамаштабных пратэстаў займалася праваабарончай і валанцёрскай дзейнасцю, звязаную з беларускаю дыяспарою ва ўкраіне. Пасля паўнамаштабнага ўварвання Расіі ў 2022 годзе Шаціліна нейкі час была на акупаванай тэрыторыі ў Ворзалі, каля Кіева. Пасля вызвалення далучылася да арганізацыі гуманітарнай дапамогі. Святлана Шаціліна змяніла Геннадзя Манька, які займаў пасаду кіраўніка місіі дэмакратычнай Беларусі ў Кіеве 2 апошнія гады. Шаціліна была ягонаю намесніцай. У заяве аб'яднанага пераходнага кабінету, прысвечанай прызначэнню, гаворыцца, што яна зоймецца дыпламатычнымі кантактамі з украінскімі ўладамі, культурніцкаю дыпламатыяй і падтрыманнем беларускай дыяспары, а таксама прававой і гуманітарнай дапамогай беларусам ва ўкраіне, у тым ліку добраахвотнікам.
Новая прадстаўніца дэмакратычнай Беларусі ва ўкраіне на фоне перамоваў Пуціна і Трампа, якія могуць прывесці да спынення вайны ва ўкраіне. І таму, спадарства, сёння мы вырашылі вас запытацца, як у свеце гэтых падзеяў вы бачыце супрацу бліжэйшымі гадамі паміж Беларусю і Украінай. І прапанавалі такія варыянты адказаў. Палепшыцца, але палепшыцца стасункі з рэжымам. Супраца з дэмакратычнымі сіламі палепшыцца. І трэці варыянт, што міждзяржаўныя стасункі застануцца без зменаў, так як яны застаюцца цяпер, фактычна з мінімумам кантактаў. Заклікаем гаспадарства галасаваць, якія вынікі мы агучым цягам нашай размовы. А ўжо цяпер з намі на сувязі кіраўніца місіі дэмакратычных сілаў Беларусі ў Кіеве Святлана Шаціліна. Добрый вечар. Добрый вечар. Святлана, ваш папярэднік, як ведаем, зараз знаходзіцца у стане, чакае дакументаў для легалізацыі ў Польшчы. Ён кажа пра тое, што гэта абмяжоўвае ягоныя магчымасці ездзіць ва ўкраіну. Ці можна сказаць у такім выпадку, што вашае прызначэнне гэта тэхнічная замена, ці ўсё ж не? Доброго вечора ще раз. Ні, я не вважаю, що це технічна заміна. Я думаю, що я буду працювати ніби з чистого листа, в тому сенсі, що мені потрібно улічувати і робити так свою роботу, щоб білоруси в Україні вважалися саме дружнім народом. Вам наколькі падаецца, што гэта ўвогуле рэальна? Якія канкрэтна вы ставіце перад сабой мэты, крокі і тэрміны? Мені подається, що я маю почати. Мій перший крок має бути таким, щоб українське суспільство чітко зрозуміло, що білоруси, які прагнуть європейського вибору, дійсно друзі України. Я маю працювати з українським суспільством, я маю працювати з українською владою, і я маю працювати з білоруською діаспорою, яка є тут всередині України. І якщо ці три напрямки будуть успішними, то тоді наратив, що білоруси, проєвропейські білоруси є нашими друзями, буде працювати. Тым не менш, вы кажаце, што пачнеце сваю працу з чыстага ліста. Ці гэта сведчыць пра тое, што папярэднікі нічога не было зроблена? Я тільки як 4 дня призначена, тому, щоб сказати, чи є якась робота, яка велась, треба час, щоб зануритись туди. Я би не хотіла казати, що ніхто нічого не робив. Це не так, робота велась, але щоб бути коректною, треба розуміти те, що було зроблено. Спадарня Святлана, але вы былі намеснікам кіраўніка гэтай місіі ў Кіеве, намеснікам спадара Геннадзя Манько. Калі можна па пунктах, што лічыце поспехамі за апошні час у місіі дэмакратычнай Беларусі ва ўкраіне, чаго ўдалося дасягнуць, якія кантакты наладзіць, ці можа якія захады пралабіраваць? Я би сказала так, це була формальна посада, тепер, я сподіваюся, вона стане практичною. У адным са сваіх інтэрв'ю нядаўніх вы сказалі, што ўпэўненыя, што сустрэча Ціханаўскага і Зеленскага раней ці пазней адбудзецца. Спадзяецеся на тое, каб яна адбылася як мага хутчэй. Маё пытанне, чаму, на вашу думку, што перашкаджала адбыцца гэтай сустрэчы раней, і чаму цяпер яна, на ваш погляд, важная для абодвух бакоў? Яна не відбулася до цього, тому що українська влада має розуміти, що вона співпрацює з представником, за яким стоять сили білоруського, європейського, проєвропейського вибору. І що за цим стоять люди. Я думаю, що моє завдання працювати в такий спосіб, щоб принаймні білоруська діаспора в Україні продемонструвала цей проєвропейський вибір, і тоді наступний крок можемо говорити про зустріч на більш високому рівні.
Спадарня Святлана, вы кажаце пра тое, што адной з задачаў стане тое, каб змяніць вобраз беларусаў у вачах украінскага грамадства. Як цяпер выглядаюць беларусы для украінцаў, якія вось ужо столькі часу супрацьстаяць расійскай агрэсіі, як успрымаюць цяпер беларускі народ? Дуже коротко, якщо сказати, відповісти на це питання, то в 22-му році я живу в Орзілі біля Бучі, я бачила танки, які йшли на мене з Білорусі. І я не знала, як до цього емоційно ставитись. За 4 роки, які пройшли з 22-го тепер до 25-го року, я можу спокійно дивитися в очі українцям, тому що та частина активних білорусів, волонтерів, білоруських добровольців, білорусів, які з-за кордону допомагають українському війську, ця частина стала значнішою і її бачно вже українському суспільству. Тому якщо оцінювати стан українців до білорусів в 2022 році на нулі, то, на мій погляд, тепер це трійка, якщо брати по 10-бальній системі. З одного боку, так, ви кажете, що гэта тройка з 10-бальнай сістэмы, а з іншага боку, вядома, што паўнамаштабнае ўварванне, менавіта якое адбылося ў 22-м годзе, у тым ліку з тэрыторыі Беларусі, яно падзяліла сем'і, якія жылі пры межах. То бок мы ведаем гісторыі, калі сям'я, напрыклад, бацькі засталіся ва ўкраіне і жывуць там, а іхныя дзеці ў свой час, яшчэ да падзеяў 2022-го, выехалі ў Беларусь, яны там знайшлі працу, жывуць і працуюць да гэтага часу. І цяпер атрымліваецца, што сем'і падзеленыя, тым не менш стасункі застаюцца і, напрыклад, родныя да сваіх дзяцей ездзяць праз Польшчу, то ўсё ж такі, можа, нельга казаць пра тое, што з 10 до 3 упала? Ні, вона підросла з 0 до 3. Вона не впала. Тому що в мене, наприклад, теж мої батьки знаходяться в Мінську. І коли я спілкувалася зі своєю мамою в 22-му році, то чула текст, який я чую з білоруського телевізора, про те, що Буча – це фейк і тому подібне. І я не спілкувалася з нею деякий час. Зараз ситуація змінилася в тому сенсі, що я просто спілкуюся з нею як з мамою. Тобто так само ситуація відбувається в Україні з білорусами. Українці спочатку в 22-му році сприймали всіх білорусів як тих, хто відповідає за те, що на них пішли танки. А 3 роки минуло, і зараз ця ситуація змінилась. Тобто я спокійно кажу, що я білоруска, тому що мій особистий досвід, те, що я робила за ці 3 роки, каже про те, що я на боці України. І чим більше білорусів буде демонструвати своїми діями, що вони допомагають Україні в війні, а це, на мій погляд, найголовніше, що зараз турбує українців, що білоруси їм допомагають проти Ерефії. І якщо цей наратив буде поширюватись, то тоді в нас є шанс, що ми стрійки підростемо, хоча б до 8. Спадарня Святлана, калі казаць пра стаўленне не да беларусаў як народу, як да людзей, а да беларускай дзяржавы, бо я памятаю у першыя месяцы вайны, калі мы з калегамі прыехалі працаваць у Кіеў і ў прыфронтавыя гарады і мястэчкі, то мы часта чулі ад людзей, як так ён мог надаць сваю тэрыторыю, бо мы ему так верылі. То бок нават пасля падзеяў 2020 года ў Беларусі ва украінскага грамадства заставалася нейкая вось такая вось романтычная захопленасць рэжымам Лукашэнкі. Як цяпер? Ці ёсць гэты падзел стаўлення да беларусаў як людзей і да рэжыма Лукашэнкі да Беларусі як дзяржавы? Я думаю, що особливість стосунків між Білорусі і Україною полягає в тому, що ми один про одного не так багато знаємо. І ми ці
багато десятиліть їли те, що нам годувала, тим, що нас годувала російський телевізор. Тому мені здається, що зараз ситуація кардинально змінилася. І як ви бачили українську історію за останні, скажімо, 20 років, українці дуже швидко змінюють свою думку. Президент, який був вчора ще дуже популярний, може стати через 3 роки зовсім непопулярним. Тобто це така особливість української ментальності. Вони оцінюють по справах. Вони полюбляють дуже швидко, але і ненависть приходить теж дуже швидко. Тому за ці більш 20 років, що я живу в Україні, я чула дуже багато років, що ось у вас є батька, і там у вас все гаразд, дороги чисті, все окей. Я завжди казала, що це не так. В нас дуже схоже на концтабор. Все чисто, як там, але людина не має ніяких прав. І тому зараз українці дуже швидко в 22-му році змінили свою точку зору. Тому я сподіваюся, що оця тенденція, що Білорусь має бути європейською і тільки з європейською Білоруссю Україні буде спокійна на своїх кордонах, оця точка зору має домінувати. Спадарня Святлана, мы сёння пытаемся у гледачоў нашай трансляцыі, як яны бачаць будучыню украінска-беларускіх дачыненняў міждзяржаўных. І трэба сказаць, што з тых, хто прагаласаваў пад нашай трансляцыяй, 62% лічаць, што бліжэйшыя гады сітуацыя застанецца без зменаў. То бок дзяржавы паміж сабой фактычна не будуць мець ніякіх стасункаў. Кожны чацвёрты, 25%, лічаць, што бліжэйшым часам палепшыцца супраца з дэмакратычнымі сіламі Беларусі і 13% лічаць, што стасункі палепшацца з рэжымам Лукашэнкі, магчыма, пасля заканчэння вайны. Як вы бачыце гэтую будучыню на найбліжэйшыя гады? Якія прагнозы можна паставіць, напрыклад, пасля таго, як спыніцца агонь ва ўкраіне? Мені здається, Україна Україна побачить, що тільки проєвропейська Білорусь є тим заходом, який збереже Україні спокій. І мені подається, що ті українці, які не вірять в співпрацю держав, мають на це рацію, тому що спочатку, щоб була співпраця, режим Лукашенки має змінитися. Білорусь має стати проєвропейською державою. І тоді у цих стосунків є перспектива. Але стасункі развіваліся з 2019 года, з прыходу да ўлады Владимира Зеленскага і да пачатку паўнамаштабнай агрэсіі. І наяўнасць рэжыма Лукашэнкі, 20-й год і масавыя рэпрэсіі гэтаму неяк не заміналі. Я думаю, що ви зараз так кажете з точки зору білоруса, який дивиться на Україну з білоруською ментальністю. Я намагаюся на це подивитися як білоруска, яка 20 років живе тут. І українці не сприймали білоруський режим так, як вони його сприймають з 2022 року. На жаль. Да рэчы, што да неафіцыйных стасункаў дзейных уладаў Беларусі з Украінай, як памятаем, Лукашенко пастаянна кажа, што пэўныя кантакты ёсць і яны спрыяюць абмену палоннымі. Вось маем чарговы абмен палоннымі праз Беларусь, абмяняліся палоннымі Украіна і Расія. Як вядома, з пачатку года было 17 этапаў, а ў 24-м 12 абменаў. У свой час, у сваю чаргу, кіраўнік КДБ Іван Церцель, кіраўнік беларускага КДБ, кажа пра тое, што адбылося 38 аперацыяў абмена паміж Украінай і Расіяй. І вось тут паўстае пытанне, калі Лукашенко ўзгадвае тыя самыя неафіцыйныя стасункі, што вам пра іх вядома? Нічога поки. Ці вы не думаеце, што, займаючы пасаду цяпер і кіруючы місіяй дэмакратычных сілаў, ўсё ж такі трэба прыгледзецца да гэтага больш уважліва?
Мені подається, все, що стосується гуманітарних треків, мають бути гуманітарними треками. А те, що стосується будучині і перспективи політичної, це треба розділяти. Допомога в обміні полоненими між РФ і Україною Лукашенки тільки в тому, що він дає свою територію для цього. І все. Якщо б він не пускав танки з цієї сторони, і не треба було б допомагати. Це перше. А те, що стосується політичної ситуації, мені здається, що чим раніше буде розуміння і в самій Білорусі білоруського народу, і поза межами, що без безпечного європейського вибору Білорусі не буде нормальних стосунків між Україною і Білорусі, тим швидше ці процеси будуть йти, які приведуть нас саме до нормальних стосунків. Спадарня Святлана, калі казаць пра канкрэтныя ўсё ж такі крокі, якія асноўныя выклікі цяпер бачыце перад сабою, калі можна, напрыклад, топ-5 практычных крокаў, якія цяпер трэба зрабіць для беларусаў ва ўкраіне? Перший крок – це насамрэч зібрати ті проблеми, які були би на поверхні для білорусів, і зробити це на рівні діалогу. Я не хотіла би бути зверху, я хотіла би, як я вже казала, бути в полі, я хотіла би бути поруч з білорусами. Це перше. Тобто узмацніть в такий спосіб білоруську діаспору, вирішуючи на практичному рівні їх проблеми. Це перше. Друге, допомогти білоруським добровольцям в питаннях легалізації, але теж треба спочатку вивчити це питання. Третє – це намагатися на дипломатичному рівні просувати певні наративи. І оскільки я тільки 4 дня, як призначена на посаду і не є фаховим дипломатом, я вчусь цьому. Дякуем за гэтую размову. Кіраўніца місіі дэмакратычных сіл Беларусі ў Кіеве Святлана Шаціліна была нашай госцей. 5 гадоў таму Беларусь стала арэною найбуйнейшых у сваёй гісторыі пратэстаў. Сотні тысяч людзей выходзілі на вуліцы, каб патрабаваць свабодных выбараў і сыходу Лукашэнкі. Цяпер праз палову дзесяцігоддзя барацьба працягваецца ў падполлі, на выгнанні, на міжнародных пляцоўках. Пра вынікі тых падзей і магчымыя дэмакратычныя змены ў Беларусі у эксклюзіўным інтэрв'ю карэспандэнту Белсату Алесю Сілічу распавяла старэйшы аналітык Цэнтру еўрапейскай палітыкі ў Брусэлі Аменда Пол. Запрашаю да прагляду. Спадарня Пол, гэты месяц жнівень адзначаны 5-годдзям беларускай рэвалюцыі 2020 года, як яе шмат хто называе. І гаворка ідзе не толькі пра 9 жніўня, дзень чарговых псеўдавыбараў у нашай краіне. Падчас толькі 2 нядзеляў, 23 і 30 жніўня, толькі на вуліцы Менску, беларускай сталіцы, выходзіла кожны раз да 500 000 пратэстоўцаў. Асабіста я ніколі раней у сваім жыцці на свае ўласныя вочы не бачыў такога мора людзей. Ці згодныя вы з меркаваннем, што тая рэвалюцыя ўсё ж прайграла, бо Лукашенко застаўся ў прэзідэнцкім крэсле? І чаму? Я абсалютна не згодная з тым, што рэвалюцыя прайграла. Некаторыя рэвалюцыі адбываюцца хутка, але некаторым з іх патрэбны час. І менавіта гэтак у выпадку Беларусі. Праз 5 гадоў людзі ўсё яшчэ змагаюцца за сваю свабоду, і за гэты час было дасягнута шмат. Але, вядома, гэта не заўсёды відаць тым, хто не ў Беларусі, або тым, хто не сочыць за гэтую тэмай. Барацьба працягваецца ўнутры краіны, у значнай ступені ў падполлі. Зразумела, бо жыццю барацьбітоў штодня пагражае небяспека. Усё яшчэ ад жудаснага рэжыму спадара Лукашэнкі, у тым ліку і тым, хто не ў Беларусі. Шмат было дасягнута пераможцай выбараў лідаркай беларускай апазіцыі Святланай Ціхановскай. Яна змагаецца штодня за свабоду Беларусі і будзе, я ўпэўненая, працягваць гэта рабіць. І яна, думаю, правяла і праводзіць неймаверную працу з людзьмі па-за межамі Беларусі, а таксама з тымі, хто рызыкуе жыццём штодня ўнутры краіны, змагаючыся ў падполлі за свабоду. Лукашенка сыдзе ў рэшце рэшт. Гэта толькі пытанне часу. Еўропа заўсёды падтрымлівала і працягвае падтрымліваць беларускіх пратэстоўцаў і знакамі салідарнасці і фінансамі. Я дагэтуль памятаю, у 2020-м бел-чырвона-белы пешаходны пераход. Тут, побач з намі, каля Еўрапарламенту.
Вітрыны ў нацыянальных беларускіх колерах у правінцыйным бельгійскім мястэчку. Еўразвязам былі вылучаныя мільёны еўраў для беларускай грамадзянскай супольнасці. Ці ўсяго гэтага было для перамогі недастаткова? Цяпер я не думаю, што мы можам так сказаць. Думаю, у Еўразвязе, як вы ведаеце, прыярытэты змяняюцца. Вядома, калі гэтыя падзеі адбываліся, Беларусь была ў цэнтры ўвагі. Гэта была моцная крызісная сітуацыя, сур'ёзная праблема, з якой еўрапейскі звяз мусіў неяк разабрацца, на якую была звернутая ўся ўвага, каб здабыць падтрыманне для Беларусі. Але пасля гэтага адбылося поўнамаштабнае ўварванне Расіі ва Ўкраіну, што паглынула амаль 100% увагі еўрапейскага звязу. Мы бачылі тое самае і ў іншых пытаннях. Напрыклад, вайна ў Газе не атрымлівае нават блізка такой увагі, як Украіна. Вядома, можна сказаць, што калі б вайна не пачалася, Беларусь магла б заставацца ў цэнтры ўвагі даўжэй. Але гэтага не адбылося. Хоць гэта не значыць, што няма еўрапейскіх дыпламатаў і палітыкаў, усё яшчэ вельмі моцна сфокусаваных на Беларусі, бо гэта сапраўды так. Як вы ацэньваеце цяперашнія адносіны, ці дакладней іх адсутнасць паміж Еўропай і афіцыйным Менскам? Як любіць казаць Кая Калас, вярхоўная прадстаўніца ЕЗ у замежнай палітыцы і бяспецы, на чым баку цяпер мяч? Whose side has the ball now? Я думаю, што адсутнасць сапраўднага дыялогу – гэта вынік незаконнага кіраўніцтва прэзідэнта Лукашэнкі, які нагул не павінен быць прэзідэнтам. Ягонае працяглае маштабнае парушэнне закону і канстытуцыі, злачынствы супраць чалавечнасці і ўсё іншае ў краіне, за што ён несе адказнасць, фактычна пакінула еўразвязу вельмі малыя магчымасці для размовы. Няма прасторы, каб рухаць гэтыя адносіны на такім узроўні, але важна, каб еўрапейскі звяз падтрымліваў важныя кантакты і ўзаемадзеянне з грамадзянскай супольнасцю, з НДА, з іншымі ключавымі дзеячамі ў Беларусі. Бо менавіта гэтыя людзі, ўрэшце рэшт, возьмуць уладу ў свае рукі і так ці інакш згуляюць ключавую ролю ў будучыні Беларусі. Акрамя таго, адносіны прэзідэнта Лукашэнкі з Расіяй яшчэ адна сур'ёзная перашкода. Ягонае рашэнне абраць шлях, які ён абраў, каб заставацца ў уладзе любой цаной, прывяло да таго, што Беларусь стала фактычна захопленая Расійскай Федэрацыяй, што надзвычай шкодзіць краіне і яе нацыянальным інтарэсам. Лукашэнку, калі я не памыляюся, як мінімум двойчы афіцыйна запрашалі ў Брусэль, але ён так ні разу сюды і не прыехаў. Чаму, на ваш погляд? Разумею, што гэта пытанне лепш задаць яму асабіста, але баюся, гэта місія невыканальная. Як правіла, такія асобы, як Лукашенко, не адчуваюць сябе спакойна, пакідаючы сваю бяспечную зону, якой, безумоўна, для яго ёсць Беларусь. І гэта, відаць, адна з прычынаў. Таксама, напэўна, ён лічыць, што еўразвяз не мае сказаць нічога такога, што ён хацеў бы пачуць. Пазіцыя еўрапейскага звязу адносна Беларусі і яго асабіста заўсёды была вельмі ясная. Ён нелегітымны прэзідэнт, ён не павінен займаць гэтую пасаду, ён мусіць сысці. І яго, напэўна, трэба прыцягнуць да адказнасці за розныя віды злачынстваў супраць чалавечнасці, за ўсё тое беззаконне, што ён зрабіў у краіне. Таму не дзіўна, што ён не паехаў. Акрамя таго, вядома, можна сказаць, што ён мог не паехаць яшчэ і таму, што не хацеў раззлаваць свайго сябра ў Крамлі. Хто ведае, магчыма, гэта прэзідэнт Пуцін кажа Лукашэнку, куды яму можна ці нельга ехаць. Сёння, праз 5 гадоў, апазіцыя ў выгнанні даволі актыўная. У нас ёсць прэзідэнтка-элект Святлана Ціханаўская, а вось у самой Беларусі апазіцыя амаль што знікла. Або затаілася ва ўмовах усё большых рэпрэсіяў. Вы ўжо пачалі пра гэта казаць, адказваючы на першае пытанне. Але ўдакладню, ці варта, на вашу думку, спадзявацца нам на 2020.2? 2020.2. Я думаю, што ў Беларусі, як вы згадалі, ёсць вельмі моцная апазіцыя. Яна ў падполлі, але гэта не значыць, што яна не рыхтуецца да таго дня, калі зможа ўзяць уладу. Акрамя таго, апазіцыя наладзіла вельмі важныя палітычныя і іншыя сувязі са многімі краінамі і асобамі па ўсім свеце, як у Еўропе, так і ў Злучаных Штатах. Нягледзячы на пазіцыю прэзідэнта Трампа ў дачыненні Украіны, калі гаворка ішла пра Беларусь, ягонае ўмяшанне было і праўда карысным. Вызваленне часткі палітвязняў
вязняў адбылося менавіта пры прэзідэнце Трампу. Нават калі ён быў ва ўладзе раней у першы свой тэрмін, ён таксама тады здзейсніў захады супраць Лукашэнкі. У тым ліку, наколькі я памятаю, санкцыі. Таму я думаю, што надзея ёсць. Сіла беларускай апазіцыі ў тым ліку і ў яе лідарцы. Я лічу, што яна проста неймаверная жанчына. З самага пачатку яна была магутнаю сілою і зрабіла ўсё, што магла, каб здабыць падтрыманне для Беларусі з усяго свету. Я не сумняваюся, што дні Лукашэнкі злічаныя. Напэўна, ён гэта таксама разумее. І нават некаторыя асобы ў ягоным найбліжэйшым асяроддзі, як я разумею, працуюць з часткай апазіцыі, бо ведаюць, што гэты дзень Х набліжаецца. Ягоная ўлада рухне, і Беларусь атрымае магчымасць вярнуцца да статусу незалежнай дзяржавы са светлай будучыняй. І нарэшце ваш прагноз, скажам, для найбліжэйшых 5 гадоў. Чаго чакаць у стасунках еўразвязу і Беларусі? Далейшай ізаляцыі, узмацнення санкцыяў, ці ўсё ж спробаў зладзіць нейкі дыялог? Або нечага іншага. Шчыра кажучы, я не бачу ніякага сэнсу спрабаваць арганізаваць дыялог з Лукашэнкам, бо гэта дыялог з мёртвым. Ён прыняў свае рашэнні і будзе жыць з імі да канца свайго кіравання. І гэты канец блізкі. Але еўрапейскі звяз мусіць ужо цяпер працягваць падтрымліваць моцныя сувязі з грамадзянскай супольнасцю і іншымі дзеячамі. Ён мусіць захоўваць санкцыі ды іншыя рычагі ціску на псеўдапрэзідэнта Лукашэнку і заставацца верным гэтаму падыходу. І калі настане дзень, калі з'явіцца новы лідар у Беларусі, трэба будзе цалкам прысвяціць сябе інтэграцыі Беларусі ў Еўропу, бо Беларусь – гэта еўрапейская краіна, важная ў будучыні ўплывовая еўрапейская краіна ў складзе еўразвязу. Гэтым шляхам ужо ідуць, хто хутчэй, хто павольней, Малдова, Украіна і Грузія. Беларусь – частка еўрапейскай сям'і. Народ Беларусі ў многіх выпадках рызыкаваў сваім жыццём, каб адстойваць каштоўнасці, фундаментальныя правы і свабоды, каб яго краіна была суверэннай і незалежнай, каб ёй кіравала асоба, якую яны самі абяруць. Самі. І еўразвяз мусіць такое падтрымліваць заўсёды. Thank you very much. Сёння з намі была старшы аналітык Цэнтра еўрапейскай палітыкі Аманда Пол. Алексій Белсат, Брюссель. І на гэтым у нас усё ў студыі Белсат. Удзячная вам за ўпадабанні, каментары пад нашай трансляцыяй у Ютубе. Там жа, нагадваю, знойдзеце інструкцыю, як рабіць гэта бяспечна. А цяпер прапануем гаспадарству агляд найцікавейшых публікацыяў сацыяльных сетак Белсат онлайн вашай увазе. Міністр абароны Віктор Хрэнін напярэдадні заявіў, што Беларусь падчас вучэнняў «Захад-2025» мае намер адпрацаваць планаванае выкарыстанне ядравай зброі, а таксама ракетнага комплексу «Арэшнік». Ці сапраўды ўлады гатовыя выпрабаваць ядравую зброю і «Арэшнік»? Пра гэта нашыя калегі запыталі у падпісантаў YouTube-каналу «Белсат Ньюс». Больш за 2/3 удзельнікаў апытання ўпэўненыя, што гэта проста эскалацыя рыторыкі. Амаль чвэрць, 23% мяркуюць, што чакаць можна чаго заўгодна. Яшчэ 9% тых, хто адказаў на гэтае пытанне, не маюць пэўнага меркавання. У Сербіі на антыўрадавых пратэстах адбыліся сутыкненні з паліцыяй. Пацярпелі як дзесяткі ўдзельнікаў акцыяў, гэтак і паліцыянты. Паглядзець, што адбывалася ўначы ў Белградзе, можна ў тэлеграм-канале Белсату, а таксама проста цяпер у нашым эфіры. Ці насіла шляхта майткі? Гэткім нечаканым пытаннем зацікавілася вядоўца Кацярына Ваданосава. Аповедам, якія менавіта элементы інтымнага гардэробу існавалі ў Вялікім княстве Літоўскім, яна падзялілася ў праграме «Нітка зорка». Глядзіце фрагмент праграмы на старонцы нашага тэлеканалу ў Фейсбуку. Цалкам жа яе можна пабачыць на YouTube-канале «Белсат History». А вось жанчынам ввогуле не пашанцавала. Калі вы
шляхцянка з Вялікага княства літоўскага, а не венецыянская куртызанка ці якая-небудзь каралева Елізавета I ў парчовых панталонах для коннай язды, то забудзьцеся, калі ласка, на маяткі. Маяткі – гэта прыкмета, распусты. Панталоны не да твару шляхцянцы. Калі вы мужчына шляхціч, то вы можаце дазволіць сабе тое, што ў нашым ужытку называецца кальсоны альбо падштаннікі. Гэта доўгія нагавіцы, зробленыя з ільнянога ці канаплянага палатна. Іх апраналі пад асноўныя штаны. А вось майткоў у выглядзе абліпальнай бялізны на тэрыторыі Вялікага княства ўвогуле не знойдзена. Якія расліны карысныя, як іх збіраць, а таксама чым адметны зверабой. Сапраўдная траўніца-чараўніца падзялілася ведамі ў праграме «Падляшскія вакацыі». Мы покажем коротенький фрагмент. Полную же версию глядите на YouTube-канале Белсат Лайв. Tutaj jeszcze jest takie jaziołko, które ja bardzo lubię. To dziurawiec po polsku, świętojańskie ziele i on ma kilka nazw, a na Białorusi zwieraboj, bo nawet znają. Zwieraboj. O, jak ładnie pachnie. Ale jakby my jego zbierali gołymi rukami, to nasze ruki staliby czerwone. I jak na lełku zrobim, to też ja będzie czerwona. Aha, tylko zastosowań. Leki, wódka. Tak, ale ta wódka trzeba z jej uważać, bo dziurawiec jest fotouczulający, czyli jak świeci słońce, to nie możemy napić się nalewki i iść na spacer. Natomiast jest antydepresantem. I rzeczywiście tak działa. I co ja jeszcze bardzo lubię, olej z kwiatów dziurawca, który też jest czerwony. Każdy musi mieć taki olej w domu, bo on ma właściwości bardzo gojące, przeciwzapalne. І на гэтым у нас усё. Дзякуем за ўвагу і вашыя каментары, а таксама упадабанні. Для вас працавалі Анастасія Русецкая і Александр Баразенко. До новых сустрэчаў на Белсаце.